Усіх вітаю, шаноўнае спадарства, з вами Міхась Дуброўка. Сёння я вам раскажу пра тое, як я вырасціў з жалудоў маленькія дубкі, даў ім назвы і высадзіў пад нашым прыгожым беларускім небам. Дуброўкай я калісьці вырашыў назвацца ў памяць аб дубе, які расце недалёка ад майго дому. Пад гэтым дубам я спяваў свае першыя песні, пісаў вершы, адпачываў і шмат чым займаўся. Можна сказаць, што мы з ім, з гэтым дубам, пасябравалі. І каб неяк аддзячыць майго раскідзістага сябра, я вырашыў сабраць з-пад яго жалуды, прарасціць іх і высадзіць парасткі недзе ў іншым месцы. Калі цікавіцца дрэвамі, можна даведацца, што дубы багата плоданосяць прыкладна адзін раз у 5 год. Восенню 2024 года жалудоў пад маім дубам было мала. Я з цяжкасцю знайшоў жменю, а калі прынёс іх дадому і праверыў, дык увогуле аказалася, што з прыгодных для прарошвання маецца толькі 3 штучкі. Вырашана было браць не колькасцю, а якасцю. Як кажуць прусакі ў маёй галаве, рабі добра ці не рабі аніяк. Пасля 2-тыднёвай стратыфікацыі усе 3 жалуды былі прарошчаны і пасаджаны ў грунт. Цікава, што адзін з жалудоў прарос двайным парасткам, гэткі дуадуб атрымаўся. Усю зіму маленькія дубкі жылі на балконе ў кватэры, чакаючы вясны. Падчас маіх паездак за мяжу, бывае, я прывожу камяні з тых мясцін, дзе адпачываў ці працаваў. Адзін каменчык я прывёз з узбярэжжа Балтыйскага мора, з Латвіі горад Саўкрасты. Другі камень я ўзяў з аб'екта, на якім працаваў у нямецкім горадзе Гамбург. Ну а трэці каменчык таксама з працоўнага аб'екта горада Аугсбург з Германіі. Кожнаму з дубкоў я палажыў па свайму каменчыку, ды так іх і назваў: Аугсбург, Гамбург і Саўкрасты. Неўзабаве надышоў красавік. Надвор'е радавала цеплынёй і сонейкам, як летам. Таму я вырашыў не чакаць траўня, а высадзіць дубкі зараз жа. Так сказаць, адпусціць на волю там, дзе яны правядуць усё сваё драўлянае жыццё. Я шмат думаў, куды менавіта іх высадзіць. І вырашыў, што лепшага месца для іх не знайсці, як побач з дубком, які мне перадаў у 2022 годзе мой кум. Яго я назваў дуб Міхайлоўскіх. Гэта маленькая расліна за 3 гады перажыла шмат пакут. Яго карані падкопваў крот. Вясной 23-го года на яго наступіў лось. Ён зарастаў травою, але нягледзячы на ўсе гэтыя прыгоды, ён жыве і цягнецца да сонейка. Ну а ў кампаніі з Аугсбургам, Гамбургам і Саўкрасты, спадзяюся, ім будзе куды весялей шамацець лісткамі і радавацца дажджу. Але калі я прыехаў на месца, я ўбачыў, што і ў гэтым годзе дубу Міхайлоўскіх выпала нялёгкая доля. Верхавіна яго была адкусана, а на зямлі быў бачны адбітак капыта казулі, дзіка ці можа якой авечкі. Калі хто разбіраецца ў гэтым, напішыце, калі ласка, у каментах, што за жывёліна прайшлася тут. Вось, сябры, дуб Міхайлоўскіх. Але ж паглядзіце, нехта ў яго адкусіў вяршыню. І тут як быццам бы след ад капыта. Каза ці што, ці касуля. Няўжо аб'ела дуб? Але ж, здаецца, ён жывы. Крыху засмучаны я пачаў сваю справу. Паклаў кожнаму дубу ў яго ямку каменчык і акуратна высадзіў расліны паверх іх. Тады я яшчэ не ведаў, што гэта была мая памылка. Вясновае надвор'е зменлівае, асабліва ў наш час. Акурат праз 2 дні пасля пасадкі ноччу ўзяліся замаразкі. Таму я не паехаў у горад, а застаўся на месцы, каб схаваць дубкі ад згубнага холаду. Як кажуць людзі, мы ў адказнасці за тых, каго прарасцілі. 3 ночы я сачыў за прагнозамі надвор'я і ўкрываў парасткі ад маразоў. І калі нарэшце ноччу усталяваўся плюс, паехаў па сваіх справах у Мінск. Я спадзяваўся, што больш замаразкаў не будзе, але ў надвор'я на гэты конт было сваё меркаванне. І калі праз 2 тыдні я ізноў убачыў прагноз аб мінусе па начах, я паехаў накрываць дрэўцы. Прыйшоўшы на мясцовасць, маім вачам адкрыўся сумны малюнак. Лісты на дубках пажухлі, а Гамбург увогуле выглядаў вельмі дрэнна. Ён з самага пачатку быў самы слабы з парасткаў, але я спадзяваўся, што ён ачуняе і возьмецца. Але зараз мне здаецца, што ён не здолее выжыць. Куды больш добра на гэтым фоне выглядаў дуб Міхайлоўскіх. Ужо 3 гады ён выжывае ў прыродзе, а таму ведае, што лепей не спяшацца. Ён свае лісты не выкідваў яшчэ, але пупышкі ўжо падрыхтаваў. Так я правёў яшчэ тыдзень. Прагноз кажа, што на мясцовасці замаразкаў пакуль не прадбачыцца, таму я ізноў раскрыў дубкі і паехаў у горад. Спадзяюся, з імі ўсё будзе добра. А вы калі-небудзь садзілі дрэвы?